госціі, забяры маю цемру. Хлеб найцішэйшы, агарні сваім маўчаннем, скрый мяне ў белай госціі, забяры маю цемру. А крышынкі тыя, якія застануцца, а крышынкі тыя, якія застануцца, раздай тым, хто не верыць у сваё прагненне, раздай тым, хто не верыць у сваё прагненне. Хлеб найцішэйшы, агарні сваім маўчаннем, скрый мяне ў белай госціі, забяры маю цемру. Хлеб найцішэйшы, агарні сваім маўчаннем, скрый мяне ў белай госціі, забяры маю цемру. Номер один. Oto dzień mojego święta, Jezus dać mi siebie chce. Jego miłość niepojęta na spotkanie prosi mnie. Idziemy do Pana dziś wszyscy wraz. Idziemy do Pana oddać Mu cześć, kwiat swojego życia w darze Mu nieść, kwiat swojego życia w darze Mu nieść. Idziemy do Pana dziś wszyscy wraz. Oto dzień mojej radości, Jezus tak ukochał mnie, że mnie ciałem swym ugości, zaproszenie do mnie śle. Idziemy do Pana dziś wszyscy wraz. Idziemy do Pana dziś wszyscy wraz. Idziemy do Pana, bo kocha nas. Nasze spełnią się marzenia, Jezus ucztę sprawia nam. Za to wielkie wyróżnienie swoje serce dziś mu dam. Idziemy do Pana dziś wszyscy wraz. Idziemy do Pana dziś wszyscy wraz. Oto dzień mojego święta, Jezus dać mi siebie chce. Jego miłość niepojęta na spotkanie prosi mnie. Idziemy Idźmy do Pana dziś wszyscy wraz. Idziemy do Pana, bo kocha nas. Idziemy do Pana, podaj Mu cześć. Jasno mi do życia darze cześć. Jasno mi do życia darze nieść. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pan z wami. I z duchom Twoim. Pan кажа, не вы мяне выбралі, але я вас выбраў і прызначыў вас, каб вы ішлі і прыносілі плён, і каб плён ваш трываў. Гэтымі словамі антыфоны на ўваход распачынаем святую імшу ў свята святога Мацвея Апостала. Вітаю ўсіх тут сабраных на гэтай святой імшы, у асаблівы спосаб дзяцей, якія перажываюць белы тыдзень. Нягледзячы на пагоду, дзякуючы таму, што вы прынялі ў сваё сэрца цела Пана Езуса, каб вы маглі на гэтым шляху да вечнасці не баяцца нічога. Удзельнічаем у гэтай святой імшы канцэлебраванай, падчас якой будзем маліцца ў наступных інтэнцыях. Першы святар моліцца за святой памяці Гелену Мінкоўскую ў 40-ю гадавіну пасля смерці. Другі святар моліцца за святой памяці Яніну Валянціновіч і за Ірэну Мацкойць, выпрошваючы для нашых памерлых жыцця вечнага, каб Пан Бог іх адарыў сваёй міласэрнасцю і прыняў у сваё валадарства нябеснае ў небе. А цяпер станем у праўдзе і вызнаем, што мы з'яўляемся грэшнымі і слабымі, каб мы маглі годна удзельнічаць у гэтай найсвяцейшай ахвяры. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Amen. Panie, zmiłuj się nad nami. Пане, змілуйся над намі. Chryste, zmiłuj się nad nami. Хрысце, змілуйся над намі. Panie, zmiłuj się nad nami. Пане, змілуйся над намі. Хвала на вышынях Богу, А на зямлі супакой людзям добрай волі. Хвалім Цябе, благаслаўляем Цябе, кланяемся Табе, праслаўляем Цябе, дзякуем Табе, дзеля вялікай хвалы Тваёй. Пане Божа, Валадару нябесны, Божа, Ойча ўсемагутны, Пане, Сыне адзінародны, Езу Хрысце, Пане Божа, Баранку Божы, Сыне Айца, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі, які бярэш на сябе грахі свету, прымі маленне нашае, які сядзіш праваруч Айца, змілуйся над намі, бо толькі Ты святы, Толькі Ты наш Пан. Хвале Бога Айца. Амэн. Молімся. Міласэрны Божа, Ты давучыў святога Мацея да ліку апосталаў. Праз яго заступніцтва атулі нас Тваёю любоўю і прымі ў супольнасць Тваіх абраннікаў. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табой жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне кнігі Дзеяў апосталаў. У тыя дні Слова Божае расло і пашыралася. Барнаба і Саул, выканаўшы сваё служэнне ў Ерузалеме, вярнуліся і ўзялі з сабою Яна, якога звалі таксама Маркам. У Антыёхіі, у тамашнім касцёле, прарокамі і настаўнікамі былі Барнаба і Сымон, якога звалі таксама Нігер, і Люцый Кірынеец, і Манаэн, які выхоўваўся разам з тэтрархам Ірадам, і Саул. Калі яны служылі Пану і пасцілі, Дух Святы сказаў: «Вылучце мне Барнабу і Саула на справу, да якой я іх паклікаў». Тады, папасціўшы і памаліўшыся, яны усклалі на іх рукі і адпусцілі іх. А яны, пасланыя Духам Святым, прыбылі ў Салеўкію, адтуль паплылі на Кіпр. Калі былі ў Саламіне, абвяшчалі Божае Слова ў сінагогах юдэйскіх. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Пасадзіць яго Пан з князямі народа. Пасадзіць яго Пан з князямі народа. Хваліце, слугі Пана, хваліце імя Пана. Няхай будзе імя Пана благаслаўлёна, цяпер і навекі. Пасадзіць яго Пан з князямі народа. Ад усходу сонца да захаду няхай будзе праслаўлёна імя Пана. Узвышаны Пан над усімі народамі, Пан над нябёсамі, слава Ягоная. Пасадзіць яго Пан з князямі народа. Хто падобны да Пана Бога нашага, які жыве на вышынях, які схіляецца, каб паглядзець на неба і зямлю? Пасадзіць яго Пан з князямі народа. Які падымае беднага з пылу і са смецця ўзносіць убога, каб пасадзіць яго з вельможамі, з князямі ягонага народа. Пасадзіць яго Пан з князямі народа. Алелуя, алелуя, алелуя. Алелуя, алелуя, алелуя. Я выбраў вас і прызначыў, каб вы ішлі і прыносілі плён, і каб плён ваш трываў. Алелуя, алелуя, алелуя. Пан з вамі. І з духам. Тваім. Чытанне святога Евангелля паводле Яна. Хвала Табе, Пане. У той час Езус сказаў сваім вучням: «Як мяне палюбіў Айцец, так і я палюбіў вас. Заставайцеся ў маёй любові, калі будзеце захоўваць мае запаведзі. Застанецеся ў любові маёй, як і я захаваў запаведзі майго Айца і застаюся ў ягонай любові. Гэта я сказаў вам, каб мая радасць была ў вас і каб радасць ваша была поўная. Вось запаведзь мая, каб вы любілі адзін аднаго, як я палюбіў вас. Ніхто не мае большай любові за тую, калі хто жыццё сваё аддае за сяброў сваіх. Вы сябры мае, калі робіце тое, што я наказваю вам. Я ўжо не называю вас слугамі, бо слуга не ведае, што робіць яго гаспадар. Я ж называю вас сябрамі, бо ўсё, што чуў ад Айца майго, я сказаў вам. Вы не мяне выбралі, але я выбраў вас і прызначыў, каб вы ішлі і прыносілі плён, і каб плён ваш трываў, каб Айцец даў вам тое, чаго толькі папросіце ў імя маё. Гэта наказваю вам, каб вы любілі адзін аднаго. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Пахвалёны Езус Хрыстус. Приветствую вас в нашем каком дне Белого тыдня, кто скажет? Громче. 3, 4. Так я уже сам запутался. Кто третий, кто четвертый, кто пятый? Хорошо. Будем все вместе считать. Понедельник был первый, да? Вторник был второй. Сегодня какой день недели? Среда. А среда какой по счету? Третий. Следовательно, сегодня у нас какой день? Хорошо, разобрались. Приветствуем вас в третьем дне нашего Белого тыдня, да. Приходим на встречу к Пану Иисусу, да, Евхаристическому, чтобы принять Его в свое сердце, да, чтобы чувствовать Его близость, да, Его любовь. Ну и самое главное, что, дорогие детки, чтобы мы этот момент нашей первой коммунии, да, запомнили на всю жизнь, чтобы мы так за время этой недели подружились с Паном Иисусом, да, чтобы мы эту дружбу потом после Белого тыдня с вами продолжали. Хорошо, у меня к вам такой вопрос. Какие самые такие вау-события в вашей жизни происходили? Кто хочет поделиться? Ничего не происходило с вами? Ничего не происходило с вами? Что дошли до первой коммунии. Хорошо, само собой, дошли все до первой коммунии, да, или не дошли? И это не вау-события, да? Хорошо, а какие еще события происходили с вами в жизни такие значимые? Приняли Иисуса Христа у свое тело. Ну, это уже было, да? Какие еще были такие события? Посповедались. Да, вы посповедались, да. А какие еще такие вау-события в вашей жизни происходили? Крещение. Хорошо, вы приняли сакрамент Хросту. День рождения. Видите, день рождения. Никто день рождения отмечает. Видите, никто не отмечает день рождения. Родители, мотайте на ус. Рассказали грехи. Но это была споведь, да? И все. Например, поездка куда-нибудь, да, в какую-нибудь поездку не ездите? Например, знакомство с новыми друзьями, не было такого? Например, подарили самый крутой подарок родители, не было такого? Ну вот, видите? Например, хотели поехать долго, не были у бабушки, да, и вот себе на все 3 месяца поехали к бабушке. Было такое? Ну вот было такое. И хорошо. И как вы думаете, с чем у нас вот это вот все ассоциируется? С чем? Ну, смелее. Хорошо. Кто-то с жизнью, да? С чем еще может быть ассоциироваться? С хорошими моментами жизни. Хорошо, с хорошими моментами в жизни, да? И с этими хорошими моментами жизни, да, что мы делаем? Запоминаем. Хорошо, мы их запоминаем, да? И, соответственно, мы что делаем? Потом их вспоминаем. Мы их вспоминаем, да? А что еще мы делаем с этими всеми хорошими моментами из жизни? Радуемся. Радуемся. А что еще мы делаем с этими хорошими моментами жизни? Делимся с друзьями. Хорошо. Что еще мы делаем с этими хорошими моментами жизни? Молимся. Ну, молитва, само собой, да. А что мы делаем с этими хорошими моментами жизни? Не забываем. Помимо того, то, что мы не забываем, да, мы радуемся, встречаемся, молимся, само собой. Что мы делаем с этими моментами хорошей жизни? Вспоминаем с близкими. Ну, само собой. Фотографируем на Правильно, мы делаем фотографию на память. Так вот, дорогие детки, представьте себе, да, что если бы, например, у вас была бы такая возможность, да, и, например, ваш фотоальбом, да, поместить одну фотографию, то как вы думаете, какую вы бы фотографию бы поместили бы? Фото со всей семьей. Хорошо, фото со всей семьей. А кто бы еще бы какую фотографию поместил бы? Фото с крещения. Хорошо, фото с крещения. Фото с крещения. Хорошо. Когда первый раз приняли тело Христа. Фото с первой коммунии. Хорошо. С первой коммунии, когда начали расходиться. Там. Хорошо, с первой коммунии, да? А как вы думаете, крещение, первая коммуния не была бы возможна без кого? Без кого? Как вы думаете? Иисуса Христа. Без Пана Иисуса, само собой. А без кого не была бы возможна первая коммуния наша? И крещение? Без ксенза. Ну, само собой, без ксенза. А без кого еще? Без сестер. Без сестер закона, хорошо. А без кого еще? Родителей. Правильно, без родителей. Так вот, дорогие детки, да, то, что мы с вами имеем 10 Божьих заповедей, да, и четвертая Божья заповедь, она нам называется как? Давайте все вместе. Шануй мать свою и батьку своего, да. И эта Божья заповедь, да, она нам всем велит о том, чтобы самое главное, чтобы что? Мы любили и уважали наших родителей, да. Соответственно, чтобы мы с вами не капризничали, да, их всегда слушали во всем, да. Ну и самое главное, это чтобы была наша любовь и забота к ним. Ну и само собой, дорогие детки, да, может быть, порой вам кажется то, что родители бывают, например, так забеганные, да, от работы до работы, да, все время на работе, да, но я думаю то, что самое проявление любви и заботы по отношению к вам, это была ваша первая коммуния, да, Наверное, каждый из вас получил подарок от родителей, да? Само собой, наверное, у всех были гости, да? Само собой, что, дорогие детки, да? Вам, наверное, дарили подарки, да? Желали много всего. И вот через это проявляется забота по отношению к вам. И поэтому, дорогие детки, да, давайте сегодня мы с вами, а точнее вы сегодня вечером, когда будете молиться, да, помолитесь в своих молитвах за ваших родителей, да, чтобы Бог их благословлял, да, чтобы Он давал им нужные ласки, да, но и самое главное, чтобы вы, как дети для ваших родителей, были послушными. Договорились? Хорошо, словил на слове. Паўстанем. Праз заступніцтва святога Мацвея Апостала узнясём да Хрыста малітвы аб патрэбах усіх людзей. Молімся за святы Касцёл, каб заўсёды паказваў вернікам шлях да вечных духоўных каштоўнасцяў. Цябе просім. Молімся за святога Айца, біскупаў і святароў, каб трывалі ў любові Бога і апостальскай адданасці. Цябе просім. Wysłuchaj nas, Panie. Молімся за люд Божы, каб непахісна захоўваў еднасць з апостальскай сталіцай. Цябе просім. Wysłuchaj nas, Panie. Памолімся за людзей, якія адышлі ад Пана Бога, каб падняліся з цемы граху для святла ласкі і праўды. Цябе просім. Wysłuchaj nas, Panie. Памолімся за памерлых, за святой памяці Галену Мінкоўскую ў 40-ю гадавіну пасля смерці, за Яніну Валянціновіч і за Ірэну Мацкойц, каб Пан Бог прыняў іх у сваё валадарства нябеснае. Цябе просім. Wysłuchaj nas, Panie. Памолімся за нас тут прысутных, каб мы, так як святы апостал Мацей, заўсёды трывалі ў ласцы і еднасці з Езусам. Цябе просім. Wysłuchaj nas, Panie. Божа, прымі нашыя малітвы і праз заступніцтва святога Мацея Апостала учыні, каб Твой Касцёл на ўсёй зямлі заўсёды радаваўся еднасці і супакою. Праз Хрыста Пана нашага. Amen. Numer 6. Табе ахвярую, Пане мой, усё маё жыццё, і цяпер я Твой назаўсёды. Гэта маё сэрца, паглядзі, Ты любоў мая адзіная. Табе ахвярую, Пане мой, усё маё жыццё. Гэта маё сэрца, паглядзі, Ты любоў мая адзіная. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог, Айцец усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу святому. Усемагутны Божа, прымі гэтыя дары, якія Твой Касцёл прыносіць Табе, адзначаючы свята апостала Мацея, і праз гэтую ахвяру мацуй нас у Тваёй ласцы, праз Хрыста Пана нашага. Амен. Па. Пан з вамі. І з Духам Тваім. Угору серцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюду Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча ўсемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Ты пабудаваў касцёл на падмурку апосталаў, каб ён быў на зямлі вечным знакам Тваёй святасці і сведчыў перад усім светам пра нябеснае валадарства. Таму разам з хорамі анёлаў мы праслаўляем Цябе з радасцю усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй, Асанна на вышынях. Благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана, Асанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё васкрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыні нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце. Удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Леонам XIV, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзею на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, са святым Мацвеем і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе. Праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа, Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе вякі вечныя. Амен. Памятаючы збавенныя запаведзі і Божым настаўленнем навучаныя, асмельваемся казаць: Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашыя, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амен. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Bóg kiedy stał się jednym z nas, by nas przemienić w siebie. Przyjdź, Jezu mój, zostań wśród nas na zawsze już. Przyjdź, Jezu mój. Uczył, że Pan Bóg kocha nas, wszyscy zaś braćmi jesteśmy. Przyjdź, Jezu mój, zostań wśród nas na zawsze. Cierpiał na krzyżu wiele ran, by zmazać nasze grzechy. Przyjdź, Jezu mój. Na zawsze już. Przyjdź, Jezu mój, zostań wśród nas. Na zawsze już. Z martwych wstał z grobu po trzech dniach, by niebo nam otworzyć. Przyjdź, Jezu mój, zostań wśród nas. Na zawsze już. Przyjdź, Jezu mój. Ducha Świętego zesłał też, by wszystkich nas uświęcił. Przyjdź, Jezu mój, zostań wśród nas na zawsze już. Przyjdź, Jezu mój, zostań wśród nas na zawsze już. Założył święty Kościół swój, byśmy w nim jedno byli. Przyjdź, Jezu mój. Na zawsze już. Przyjdź, Jezu mój, zostań wśród nas na zawsze już. Maryję Matkę ludziom dał, by wspomożeniem było. Przyjdź, Jezu mój. Na zawsze już. Przyjdź, Jezu mój, zostań wśród nas na zawsze już. Номер 8. Обнови мою надею, запали во мне любовь, Пане, дай живую веру, каб ёй жить слуга мог Твой. Я ведаю, Ты любишь мяне, я ведаю, Ты чуешь мяне. Мой Езус, з'яднайся са мной і жыві ўва мне. Я ведаю, Ты любіш мяне. Окажи мне милосердность, натали своим життям. Вечно нова Твоя верность, Пан мой і прыяцель мой, я ведаю, ты любіш мяне. Я ведаю, ты любіш мяне, я ведаю, ты чуеш мяне. Мой Езус, яднайся са мной, жыві ўва мне. Адпусці мае правіны і прабач мае грахі. Пан лагодны і цярплівы, не пагардзь слугой Тваім. Я ведаю, ты любіш мяне. Я ведаю, ты любіш мяне, я ведаю, ты чуеш мяне. Мой Езус, яднайся са мной, жыві ўва мне. Молімся. Добры Божа, напаўняй заўсёды сям'ю Тваіх вернікаў нябеснымі дарамі і праз заступніцтва святога апостала Мацея прымі нас у вечнае святло, дзе прабывае Твае святыя, праз Хрыста Пана нашага. Амен. Цяпер, дарагія дзеці, застануць асвечаныя ўсе абразы, фігуркі, ружанцы, у каго ёсць крэсцік і цэпачка. Достаем аккуратно, чтобы ничего не разбилось. Акажы нам, Пане, сваю міласэрнасць і дай нам заўсёды. Я вам кажу, прасіце, і будзе вам дана. Шукайце і знойдзеце, стукайце, і адчыняць вам. Бо кожны, хто просіць, атрымлівае, і хто шукае, знаходзіць, і хто стукае, таму будзе адчынена. Няхай Бог у сваёй міласэрнасці благаславіць гэтыя знакі тваёй пабожнасці, ружанцы, крыжыкі, медалікі, а таксама фігуркі і умацуе вашую веру, каб шчасліва прайшлі шляхам зямнога жыцця і дасягнулі жыцця вечнага. Праз Хрыста Пана нашага. Амен. Ты найвышэйшы, ты найвышэйшы наш Бог. Цябе праслаўляем і псальмы спяваем, бо ты найвышэйшы наш Бог. Ты найвышэйшы, ты найвышэйшы, ты найвышэйшы наш Бог. Цябе праслаўляем і псальмы спяваем, бо ты найвышэйшы наш Бог. Ты найвышэйшы, ты найвышэйшы, ты найвышэйшы наш Бог. Цябе праслаўляем і псальмы спяваем, бо ты найвышэйшы наш Бог. Дзякуем усім за супольную малітву, а цяпер выстаўленне свяцейшага сакраменту і набажэнства маёвае. О найсвяцейша гостыя, вядзі нас да нябесных брам, трывога. Прарожыя, успамажы нас, дай сілу нам, адзіны ў Тройцы Бог святы, Табе хвала ва ўсе вякі. Калі закончыцца наш шлях зямны, у валадарства сваё прымі. Амен. Кірые элейсон, Хрысце элейсон, Кірые элейсон, Хрысце, пачуй нас, Хрысце, выслухай нас, Хрысце, выслухай нас. Ойча з неба Божа, Сыне Адкупіцель свету Божа, Духу Святы Божа, Святая Тройца, Адзіны Божа, змілуйся над намі. Святая Марыя, Святая Багародзіца, маліся за нас. Святая Панна над паннамі, Маці Хрыстусова, маліся за нас. Маці Касцёла, Маці міласэрнасці, маліся за нас. Маці ласкі Божай, Маці надзеі, маліся за нас. Маці прачыстая, Маці беззаганная, Маці непарушная, Маці нявінная, маліся за нас. Маці наймілейшая, Маці найцудоўнейшая, маліся за нас. Маці добрай рады, Маці Стварыцеля, маліся за нас. Маці Збавіцеля, Панна наймудрэйшая, маліся за нас. Панна хвалы годная, Панна праслаўлёная, маліся за нас. Панна магутная, Панна ласкавая, маліся за нас. Панна верная, люстра справядлівасці, маліся за нас. Сталіца мудрасці, прычына нашай радасці, святыня духоўная, святыня хвалебная, святыня слаўная пабожнасці, ружа містычная, маліся за нас. Вежа Давідава, вежа з косці слановай, залаты доме, каўчэг запавету, маліся за нас. Брама нябесная, зорка ранішняя, маліся за нас. Аздараўленне хворых, прытулак грэшных, маліся за нас. Суцяшальніца засмучаных, успамога хрысціянаў, маліся за нас. Каралева анёлаў, каралева патрыярхаў, маліся за нас. Каралева прарокаў, каралева апосталаў, каралева мучанікаў, каралева веравызнаўцаў, маліся за нас. Каралева паннаў, Каралева ўсіх святых, Каралева без граху першароднага зачатая, Каралева ў неба ўзятая, маліся за нас. Каралева ружанца святога, Каралева сем'яў, Каралева супакою, Каралева Беларусі, маліся за нас. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, выслухай нас, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Маліся за нас, святая Багародзіца. Каб сталіся мы годнымі абяцанняў Хрыстовых. Молімся. Просім Цябе, Пане Божа, дазволь нам, слугам Тваім, цешыцца трвалым здароўем душы і цела, і праз слаўнае заступніцтва Найсвяцейшай заўсёды Панны Марыі, май ласку вызваліць нас ад цяперашняга смутку, дарыць вечнай радасцю. Праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Тваёй абароне аддаемся, Святая Багародзіца, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым, і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды, Панна хвалебная. О Пані, о Пані, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, ты заступніца наша, Сынам сваім нас паяднай. Сыну свайму нас аддавай. О Пані, о Пані, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, ты заступніца наша. Гэты велічны сакрамент ушануйма шчыра ўсе, траціць моц старое права, бо ўжо новы запавет, што нам розум не тлумачыць, святло веры прынясе. Богу вечнаму Тройцы праслаўленне і хвала, і Айцу і Сыну разам, Творцу вечнага жыцця, Духу, што ад іх паходзіць, Даўцу вечнага святла. Амэн. Молімся. Божа, праз пасхальную таямніцу Хрыста Ты адкупіў усіх людзей. Захоўвай у нас справу Тваёй міласэрнасці, каб мы няспынна, згадваючы таямніцу нашага збаўлення, удастоіліся атрымаць. яе плён. Праз Хрыста Пана нашага. Амен. Хай будзе чэсць і хвала і праслаўленне Езусу, чэсць і падзяка. Вечна, хай будзе вечна Езусу чэсць і хвала. Хай будзе чэсць і хвала і праслаўленне Езусу, чэсць і падзяка. Вечна, хай будзе вечна Езусу чэсць і хвала. Хай будзе чэсць і хвала і праслаўленне Езусу, чэсць і падзяка. Вечна, хай будзе вечна Езусу чэсць і хвала. Wesel się, królowo miła, bo ten, któregoś zrodziła, z martwych wstał Pan nad panami, módl się do Niego za nami. Alleluja, Alleluja. Z martwych wstał Pan nad panami, módl się do Niego za nami. Alleluja, Alleluja. Ciesz się i wesel się w niebie, proś Go za nami w potrzebie, byśmy się też tam dostali i na wiek wieków śpiewali. Alleluja, Alleluja. Byśmy się też tam dostali i na wiek wieków śpiewali. Alleluja, Alleluja. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci. Amen. Становімся на каленкі ў імя Айца і Сына і Духа Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, Prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Święty Michale Archaniele, broń nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromi, pokornie prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Листочки оставляем в скамейках.